Вітанкі, у Ютубу некаторы час таму быў папулярны чэлендж, дзе людзі рабілі нешта за абмежаваны час. Аднак з стварэннем персанажа я такога яшчэ не бачыла і таму вырашыла сама паспрабаваць нешта падобнае зрабіць. І так, спачатку раскажу свае правілы да гэтага чэленджу. Першае, абмежаваны час. Для першай спробы я вырашыла даць сябе 6 хвілін. Звычайна жа я раблю персанажай ад 20 до 30 хвілін. Другое правило для гэтага чэлленджу – це апісанне персанажа, каб было прасцей і хутчэй ствараць яго. Для гэтага чэлленджу я вырашыла ствараць не нейкага невядомага персанажа, якіх у мяне і так шмат, а стварыць таго, які ўжо ёсць у свеце гэтага серыяла, аднак які проста яшчэ не створаны ў гачы. Падобных персанажаў у мяне адносна шмат, бо мне проста лянота іх ствараць, таму гэты чэлендж можна лічыць такой невялічкай спробай гэта хаця б неяк выправіць. Пра гэтага персанажа я распавяду вам трохі пазней, а цяпер настаў час распавесці пра тое, як жа я яго стварала. Увогуле, ідэю зрабіць нешта падобнае я хацела ператварыць у рэальнасць на працягу некалькіх тыдней, аднак персанажаў за скарочаны час дагэтуль я ніколі не рабіла, таму ўвесь час адкладала гэта. І гледзячы на гэта, дзіўна, што вы бачыце гэтае відэо ў ліпені, а не ў кастрычніку, як звычайна гэта адбываецца з іншымі чэлленджамі. У выніку ўсё было не так цяжка і страшна, як мне здавалася, бо ў мяне было апісанне персанажа і лёгкі скетч. Той скетч з'явіўся выпадкова ў час, пакуль я адкладала стварэнне персанажа. Да, і калі глядзець і параўноўваць персанажа і яго скетч, яны моцна адрозніваюцца. Лоу. Сам працэс стварэння персанажа быў не цяжкім, як я казала пра гэта раней, а яшчэ да здзіўлення персанаж выйшаў гарным. Усё за выключэннем гэтага мне падабаецца. Да здзіўлення ў мяне не было праблем з стварэннем персанажа з-за скарочанага часа, і я паспела яго дарабіць. Думаю, трэба нешта падобнае рабіць часцей. Дарэчы, калі па поглядам ды вашай актыўнасці пад відэа я пабачу, што вам падабаўся гэты чэлендж, я магу яго паўтарыць і зноў зрабіць персанажа за скарочаны час. Толькі ў новай спробе я буду рабіць персанажа альбо толькі па скетчу, альбо толькі па апісанню. Гэта ўжо будзе па вашаму жаданню, я проста з гэтым зраблю ў супольнасці Ютуба альбо ў сваім тэлеграм-канале, на які заўсёды ёсць спасылка ў апісанні. Пара стварэння персанажа скончыла, цяпер настаў час трохі распавесці пра персанажа. Гэтаму персанажу я надала імя Еўна. З вядомых носьбітаў гэтага імя ёсць Еўна Полацкая, пра яе я зусім трохі распавяла ў гэтым відэа. Рост персанажа 174 сантыметры, яна на 1,5 гады старэй Васілісы. Дарэчы, якраз Еўна дапамагла Васілісе пераехаць ад маці і пачаць жыць больш вольна, чым дагэтуль. Сама жа жанчына працуе пісьменнікам ды блогерам. Ну а цяпер пераходзім да апісання, якое я сябе напісала, і таму супадае ли яму персанаж. Яе ўзрост 24 гады, не ведаюць, падобна яна на 24гадовую дзяўчыну, у мяне заўсёды з гэтым былі праблемы, таму можаце напісаць у каментарах, падобна ці не. Вочы ў дзяўчыны энергічныя і блакітныя, з колерам вачэй тут праблем няма. Форма жа вачэй круглая, ды ірыс амаль поўнасцю бачна, што, на маю думку, надае энергію ў вочы персанажу. Далей. Валасы длінныя, каштанавыя з чорнай прасмай. Валасы у персанажа длінныя, што я вырашыла заплесці ў хвосты, і чорная прасма знаходзіцца ў гэтым жа хвасце. Адзенне ў персанажа чорная куртка ды чырвоная сукенка. У выніку я маю, праўда, не чырвоную, а ружовую сукенку, ды яшчэ я надала белыя гольфы. Але нягледзячы на гэта, вопратка ўсё роўна выглядае прыгожа, аднак гэта не вельмі супадае з апісаннем вопраткі. А вось вынік маёй працы, вось апісанне. Персанаж выглядае больш-менш падобным на апісанне, і да здзіўлення я гэта зрабіла за 6 хвілін. Калі падабалася гэтае відэа, націсніце на падабайку. Калі вам падабаецца ўвогуле мая творчасць, то можете падпісацца на мой канал у Ютубе ды ў Тэлеграме. І можете праслаць гэтае відэа свайму сябру. Што ж, убачымся пазней. У мужлан нет прав. У мужлан нет прав. У мужлан...